Добрый дзень усім добрым людзям. Вось гэтая машынка з жалезнымі ручкамі за годы сваёй працы, гэта каля 30 гадоў, яна перасцірала тонны бялізны, тонны проста. І вось у нас нешта пачалося капаць адсюль вада знізу, прямо так вось ручом. Здавалася, ну што, некалі мы там рамантавалі пераходную такую гумку, мы сырую разіну клалі. І вось я вырашыў яе зняць, каб паглядзець. Вось гэтая гумка. І вось тут, вось бачыце, была трэшчына адтуліна. Добра відаць з гэтага боку, што здарылася. Вось наша гэта латка, і ўсё было добра, але, бачыце, тут ёсць у нас адбіткі ад нейчых зубоў. Гэта прыйшлі маусы варожыя і згрызлі нам гэту гуму і прадзіравілі яшчэ больш. Раней было там у нас, вось яно бачна, а зараз яшчэ. Што ад гэтакія вынікі? То, што сырая гума працавала вельмі добра, і тое, што супраць маусаў трэба весці барацьбу, неспынную. Прычым у гэтым годзе я спазніўся, не паклаў атруты, і вось яны нам нараз нанеслі вось такі гады якія. Ну, а гэта будзем альбо шукаць новую гумку, альбо ізноў пакладзем сырую разіну. Усім на ўсё найлепшага.